У Фрунзенскім раёне Мінска ў найбліжэйшыя 2 гады з'явіцца 8 новых вуліц. Будаваць жыллё гэты раён горада збіраецца значна больш, чым астатнія. Уже сёлета новаселле тут павінны справіць амаль 3,5 тысячы сем'яў. Падрабязней пра метры і цэны Олег Разанович. У Фрунзенскім раёне Мінска сёлета пабудуюць больш за 500 000 квадратных метраў жылля, ці каля 3,5 тысяч кватэр. Гэта больш у сярэднім у 5 разоў, чым у любым іншым раёне сталіцы. Самы буйны участак забудовы – мікрараён Сухарова. Там планируется строительство жилых домов в объеме до 120 тысяч метров квадратных. Яшчэ некалькі буйных участкаў, дзе зараз вядзецца ўзвядзенне дзесяткаў жылых домоў, Каменная горка і тэрыторыя ў межах вуліц Адаеўскага, Бельскага і Панамарэнка. На сегодняшний день там практически выполнен снос строений существующих, выполнены проектные работы также на сумму более 3 миллиардов рублей, и начинается строительство жилых домов. Акрамя таго, па словах архітэктараў, да 2013 года на тэрыторыі раёна пабудуюць 3 гіпермаркеты, каля 14 магазинаў, маладзёжны цэнтры і шэраг жылых кварталаў. Поўнасцю завяршыць будаўніцтва ў раёне плануюць до конца 2015 года. Застройка этого района, она в свою очередь уникальная, потому что здесь принято впервые за все время решение по сохранению усадебной застройки. То есть вперемешку с многоэтажными жилыми домами будут сохранены коттеджи и частная жилая застройка. Цены ў Фрунзенскім раёне не самыя высокія ў горадзе, але згодна з маніторынгам кошту квадратнага метра, штомесяц ён расце на 1–1,5%. 21% предложения на вторичном рынке занимает именно Фрунзенский район. Средняя стоимость квадратного метра такая же, как в Московском районе по статистике. Это 1320 условных единиц. Што тычыцца ўвогуле сітуацыі на сталічным рынку нерухомасці, то нейкага рэзкага росту ці падзення цэн за апошні месяц не адбылося. Сярэдні кошт квадратнага метра жылля на другасным рынку на пачатак чэрвеня складаў $1360. Самым дарагім раёнам Мінска па-ранейшаму застаецца цэнтральны. Па колькасці прапаноў лідзіруюць двухпакаёвыя кватэры. Олег Разанович і Рыгор Крыштафович, Першы канал.